У эфіры рацыі вітаю нашага госця, гэта палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Вітаю вас, спадар Александр. Добрый день. Рация. Пуцін хваліцца арэшнікам. Адбываецца гэта на саміце АДКБ. Лукашенко толькі яго падтрымлівае і больш таго хоча той арэшнік перавесці на тэрыторыю Беларусі, пра гэта сказаў. Ці гэта логіка вось такая нясе нейкую небяспеку для нашай краіны? Так, гэта быў адзін з такіх адметных выступаў Лукашэнкі ці рэплік ягоных там на гэтым саміце ў Астане. Так ён там прамаўляў нейкія банальныя рэчы, а вось наконт арэшніка гэта, канешне, прагучала яскрава у тым плане, што, глядзіце, з аднаго боку ён пазіцыянуе сябе як гарант мірнага неба над галовамі беларусаў, а з іншага боку вось прыцягнуў ці нібыта прыцягнуў, гэта яшчэ асобнае пытанне, можа мы пагаворым, ядерную зброю тактычную расійскую Беларусь, а цяпер гатовы даць тэрыторыю пад гэты вось арэшнік, который, калі верыць Пуціну, гэта такая знішчальная супер-пупер сучасная зброя, праклятыя заходнія імперыялісты такой не маюць і не хутка будуць мець, як сказаў Пуцін. Ну, заходнія эксперты некаторыя кажуць, што гэта перавялічаныя характарыстыкі, але ў кожным разе зброя ёсць. Зброя і натуральна, што бяспекі беларусам у выпадку, калі Пуцін сапраўды пойдзе на такі крок, а ён можа пайсці, ці можа пайсці ва ўсякім разе на такую, як цяпер модна казаць, і ПСА, інфармацыйна-псіхалагічную спецаперацыю, каб запалохаць. Усе вось гэтыя заявы Пуціна там у Астане на саміце АДКБ, яны былі скіраваны найперш на тое, каб запалохаць Украіну і Захад, паралізаваць іх волю. А вось гэты арэшнік і жаданне Лукашэнкі прывесці яго на тэрыторыю Беларусі, якую небяспеку робіць менавіта для Беларусі? Вось як тут гэта пытанне можам разглядаць? Спачатку падкрэслю, што у Лукашэнкі, як вось у такога аўтакрата, які ўчапіўся за ўладу, свая логіка. Па-першае, фантомы вось гэтыя, хімеры ўвесь час, відаць, у яго ў галаве паўстаюць тое, што з усіх бакоў ворагі вось хочуць напасці, скрышыць, адабраць уладу. Гэта такі пунктик, так бы мовіць. Паколькі іншых метадаў акрамя сілы ён не ведае, ён думае, што чым болей вось гэтай зброі нацягнуць у Беларусь, тым страшней будзе ворагам, і можа яны не наважацца ўсё ж нападаць і зрынаць ягоную уладу. Вось такая логіка, але гэта логіка перакручаная, натуральна, таму што насамрэч, калі ядерная зброя ці гэты вось арэшнік з'яўляецца ў Беларусі, то гэта значыць, што Беларусь, гэта зямля, гэта тэрыторыя становіцца мішэнню для удару у адказ, для ответкі, як рускія любяць казаць. Вось калі прыляціць гэта ответка, дык тады ж мала не здасца. Пуцін расказвае, як там якая тэмпература шалёная ў эпіцэнтры выбуху гэта арэшніка, амаль што як на паверхні сонца, але ж калі улупяць у адказ, то гэтак жа будзе плавіцца і беларуская зямля. Крый Божа, канешне. Спадар Александр, давайте вось тут, не ведаю, паспрабуем намаляваць нейкі сцэнарый, што можа адбыцца. Уявім сабе, што ёсць арэшнік гэты на тэрыторыі Беларусі, ёсць таксама ядерная зброя, хаця невядома, ці на там ёсць гэта ядерная зброя, але можа з'явіцца, можа, у любы момант, калі вось наступіць нейкая эскалацыя канфлікту. Вось які тут можа быць сцэнарый, ну, акрамя таго, што Александр Лукашенко з ядернай зброі на тэрыторыі Беларусі больш упэўнена сябе адчувае? З аднаго боку, я не належу да алармістаў, і я мяркую, што найперш гэта ўсё страшылкі і з боку Крамля, і з боку Лукашэнкі, але ведаеце, калі ружжо вісіць на сцэне, дык яно можа ў апошнім акце і стрэліць. Таму, яшчэ раз падкрэслю, гэта гульня з агнём. І, магчыма, нават ёсць такая версія, што Пуцін, чаму ён гэту зброю высоўвае ў Беларусь? У прынцыпе, у яго ёсць Калінінградская вобласць, калі той жа Польшчы, напрыклад, пагражаць, дык з Калінінграда ракеты могуць практычна так жа даставаць польскую тэрыторыю. Але тут задума можа быць вось такая падступная ў тым, што калі дойдзе да патрэбы нанесці такі нейкі лакальны ядерны удар тактычнай зброі, дык калі улупіць з Беларусі, дык тая самая ответка, яна прыляціць у Беларусь, а Расію можа не закрануць. Калі НАТО не захоча, Амерыка найперш, пачынаць шырокамаштабную вайну, то ўсё абмяжуецца абменам ударамі. Вось такую канцэпцыю, магчыма, стратэгічную маюць у Крамлі, і гэта, канешне, такая канцэпцыя вельмі небяспечная, знішчальная для Беларусі.
яе коштам, так бы мовіць, і напалохаць захад, і ў той жа час не атрымаць ответку, каб яна прыляцела дарагому ў косці саюзнічку. Ну так, але я так разумею, што вы не вельмі ў гэты сцэнарый верыце, вы ўсё ж такі лічыце, што гэта размовы і ідэалагічны такі ціск і запалохванне вось менавіта ядзернай зброі. Это тое, што ў крымінальным асяроддзі кажуць кіданне пантоў, так бы мовіць. Хаця, ведаеце, перад лютым 22 года таксама многія нават дасведчаныя эксперты не дапускалі, што Пуцін нападзе на Украіну, думалі, што гэта ўсё таксама страшылкі, і мы ведаем, як у выніку яно атрымалася. І ў кожным разе гульня з такой зброяй, ведаеце, вось як Першая сусветная вайна некалі пачыналася з-за дробязі, там нейкі стрэл быў у Сараеве, на Балканах, здавалася б, што там вялікім краінам. Але вось гэта тое, што называецца эскалацыя канфліктагенаў. Яна можа дайсці да такой стадыі, калі ўжо пойдзе некіруемы працэс і калі ўжо бакі не могуць спыніцца. Вось калі быў у 62-м годзе, 1962-м, карыбскі крызіс, свет быў на валасок ад ядзернай вайны. Добра, што тады Хрушчоў і Кеннеді дамовіліся. Але тады былі, як не дзіўна, лепшыя дачыненні з Захадам. А цяпер яны настолькі варожыя, што можа і дамовіцца не ўдасца ў крытычны момант. Таму ўсякае магчыма. Ну, ведаеце, таксама вось я звяртаю ўвагу на тое, што, вядома, справа гэтага не будзе рабіць беларуская прапаганда альбо афіцыйныя беларускія чыноўнікі, але ж беларусам ніхто не кажа пра тое, што з'яўляецца зброя на тэрыторыі Беларусі і Беларусь становіцца цэлью, мэтай, законнай мэтай атрымліваецца. Незалежныя медыі, канешне, пра гэта пішуць, але тут такая прыкрая рэчаіснасць палягае ў тым, што вялікая частка беларусаў проста адсечана ад гэтых медыяў. Мы ведаем усе гэтыя брутальныя захады ўладаў і блакаванне сайтаў і тое, што могуць пасадзіць за экстрэмізм, таму што амаль што ўсе незалежныя рэсурсы абвешчаны экстрэмісцкімі матэрыяламі або нават экстрэмісцкімі фармаваннямі. Так што праціўнікі Лукашэнка, у іх ілюзій няма, але яны і так былі супраць рэжыму. А вось большая частка абывателяў, ці ва ўсякім разе вялікая частка, яны схільныя ў пэўнай ступені верыць вось гэтаму фальшываму тэзісу пра тое, што ёсць мудры і такі цвёрды гарант гэта мірнага неба над галовамі беларусаў. І нават незалежная сацыялогія, у прыватнасці о пытанні Чатам Хаус беларускай ініцыятывы, і яны паказваюць, што на пэўную частку насельніцтва гэта прапаганда ўсё ж уздзейнічае, пэўны эфект дае. Рускія шахеды летаюць над Беларусью. Лемон паведамляе, што гэта украінцы навучыліся збіваць курсы так гэтым шахедам, таму яны залетаюць на тэрыторыю Беларусі. Здаецца, некантраляваная сітуацыя. Тут усё больш мы размаўляем пра ядзерную зброю, і ў той жа час Александр Лукашенко акурат гарант мірнага неба, і вось развальваецца гэта канцэпцыя беларуская, абы не было вайны. Увогуле развальваецца. Як гэта можна ўсё ў адно сабраць? Тут ляціць шахед, а тут, вот, калі ласка, у нас аказваецца мірнае неба, і у нас абы не было вайны. Што да шахедаў, давайте тут расставім акцэнты. Нейкі час таму, памятаеце, што Лукашенко, ягоная прапаганда ўзняла крык, лямант, што цэлая там нейкая зграя украінскіх шахедаў заляцела, там частку нібыта збілі, але нейкіх доказаў пераканаўчых, што гэта менавіта украінскія шахеды, так і не паказалі. Хаця там і амбасадары еўразвяза выклікалі, нібыта нейкія элементы знайшлі еўразвязаўскія. Такія яны дурні, каб нават калі бы было, дык яны б там штампы не ставілі, напэўна. Ну, але гаворка пра тое, што шахеды найперш расійскія залятаюць і ў Беларусь, і можа гэта Лукашенко неяк спрабаваў патлумачыць, што гэта не вельмі дасведчаныя, маўляў, адмыслоўцы іх запускаюць, але гэта можа быць і наўмысна рабіць такі круг, такую дугу праз беларускую тэрыторыю, каб абысці супрацьпаветраную абарону Украіны. Тут, канешне, вайсковыя эксперты болей бы расклалі па палічках, але гэта цалкам імаверная версія, і ў такім разе выглядае, што або Лукашенко даў на гэта згоду і не прызнаецца, або Расія просто не пытаецца і сама запускае гэтыя шахеды праз беларускую тэрыторыю, каб трапней яны ляцелі бесперашкодна да нейкіх там цэляў ва
Украіне. І гэта тады пытанне, наколькі Лукашенко суверэнны, наколькі ён можа кантраляваць сітуацыю у сваёй краіне. У кожным разе гэта, канешне, вельмі кепска, і што да гэтай канцэпцыі мірнага неба, ну, пакуль што, як я сказаў, за кошт прапаганды на частку беларусаў яна ўздзейнічае, але відавочна, што вось гэта сяброўства з імперыяй, гэта заўжды як сядзець на пахрахавой бочцы, таму што імперыя расійская і ў царскія часы, і ў савецкія, калі яна называлася Савецкім Саюзам, і цяпер пры Пуціне яна заўжды ваюе. І там іншы менталітэт. Мы ж бачым, тыя ж соцапытанні паказваюць, наколькі розная ментальнасць у беларусаў, якія ў гэтым плане, як не дзіўна, ў расколатым беларускім грамадстве амаль што кансэнсус. Ваяваць супраць украінцаў ніхто не хоча. А ў Расіі, хаця пакрысе таксама гэты патрыятычны пафас згасае, але тое, што там моцныя пазіцыі мае менавіта шавіністычная такая свядомасць імперская, гэта таксама відавочна. Таму вось а з самага пачатку гэта таксама так званая братняя інтэграцыя, гэта была пастка. І пакуль будзе доўжыцца гэты альянс двух дыктатараў, то Беларусь будзе заўжды на парахавой бочцы. Спадар Александр, вось удагодку да вашага адказу. Па шкале ад 1 до 10, як бы вы ацанілі, наколькі Александр Лукашенко і таксама, не ведаю, беларускае войска кантралюе сітуацыю ў Беларусі вось з гэтымі шахедамі, напрыклад? Ну, наконт шахедаў, я думаю, што не надта кантралююць. Тут, можа, 1-2 балы я б даў. У цэлым, аднак, я не згодны з тымі, хто кажа, што беларускае войска ўжо цалкам стала часткай расійскага. Усё ж такі Лукашенко, як галоўнакамандуючы, аператыўнае кіраванне ажыццяўляе сам, ён прызначае гэтых генералаў. Ну, іншая рэч, што у многіх генералаў і палкоўнікаў таксама мазгі такія прарасійскія. І тут пытанне, як яны сябе будуць паводзіць у нейкую гадзіну чэк, так бы мовіць, у крытычны момант. Але пакуль што ўсё ж такі пэўную аўтаномію ў гэтым плане Лукашенко захоўвае. Іншая рэч, што ён усё адно мусіць падгульваць Пуціну. Вось памятаеце, як у папярэднія месяцы, то ён адводзіў войскі ад украінскай граніцы. Мы, маўляў, ужо парашалі ўсе пытанні з Кіевам, усё норм. Потым з Масквы там цыкнулі, сказалі, што ты там круціш хвастом, груба кажучы, і ён зноў падводзіць, ужо зноў кажа пра нейкую украінскую пагрозу. Нібыта сам ён аддае загады, але відавочна, што ён тут убудаваны ў нейкую крамлёўскую гульню. Таму уся гэта самастойнасць вельмі і вельмі хісткая, і яе ступень увесь час змяншаецца. Ну і тут Крэмль, і тут Пуцін. Так, мы ўжо казалі пра тое, што ён пагражае гэтым арэшнікам, кажа пра тое, што будзе біць па Кіеву. Ці гэта акурат паказвае, што Пуцін у нейкім такім безвыхадным становішчы, што вось гэта другое войска свету, Кіеў за 3 дні, 3-й год ужо зараз вайна. Фактычна ядзернай зброяй будзем біць па Ўкраіне. А як жа ж за 3 дні меліся ўзяць Кіеў? Што там адбываецца на вашым фронце? Бліцкрыг пуцінскі праваліўся, гэта агульнавядома, з трэскам тады ён праваліўся, але мне здаецца, што ў пэўны момант нейкая была эйфарыя, магчыма, і ва Ўкраіне, і ў тых, хто за Ўкраіну, і будаваліся такія планы, і, дарэчы, беларуская палітычная эміграцыя таксама рабіла акцэнт на тым, што вось Украіна пераможа, а потым полк Каліноўскага трыумфальна пойдзе на Мінск. Ну, цяпер, кладучы руку на сэрца, усе гэтыя сцэнары здаюцца вельмі прывіднымі і болей чым гіпатэтычнымі, таму што, наадварот, Пуцін цяпер на драйве, так бы мовіць, ён на кані, расійскае войска праломвае украінскую абарону на Донбасе, і сітуацыя вельмі цяжкая для Украіны. Найперш Кіеў наракае на тое, што яму не даюць зброі, але ж там і з людзьмі, з чалавечым рэсурсам вялікія праблемы. І не ва ўсіх высокі патрыятызм, калі не на словах, а калі табе даюць позву і трэба ісці туды, ў гэту крывавую мясарубку. Так што праблем вельмі шмат, і Пуцін, наадварот, цяпер стараецца, я думаю, што гэта не ад адчаю гэтыя заявы, а каб болей нагнаць страху на украінцаў, на Зяленскага, на Захад, і схіліць іх да нейкага перамір'я на ягоных, на такіх умовах імперыялістычных, там, па сутнасці, разрэзаць на калавалкі Украіну, пазбавіць яе паўнацэннай арміі, каб НАТО там адпаўзло далей, ніякіх не было размоў аб прыёме Украіны ў НАТО. Вось у такой плашчыні Пуцін ставіць
вось пытанне. І як яно, чым скончыцца, гэта вялікі выклік для Захаду, таму што Еўропа была да гэтай агрэсіі відавочна не гатовая. Там сапраўды размагніціліся за доўгія гады міру, там мала сталі выдаткаў на абарону даваць, там згарнулі вайскова-прамысловы комплекс і гэтак далей. Толькі цяпер Еўропа прачынаецца. Ну і яшчэ адзін штрых, многае залежыць ад Трампа, гэта цяпер галоўная інтрыга. Тут як ён сябе павядзе, з аднаго боку ён можа і нейкую цынічную здзелку з Пуціным заключыць, а з іншага боку, калі яму шляя пад хвост патрапіць, то ён можа і наехаць на Пуціна сур'ёзна. Таму тут застаецца чакаць, калі ён уступіць у паўнамоцтвы і як будзе далей разгортвацца гэты сюжэт. Ну, бачыце, спадар Александр, я быў перакананы, што Пуцін дастае свой такі апошні козыр, які ў яго недзе там быў прыгатаваны, і зараз ён дастае яго, бо ўжо няма выйсця іншага. Не думаю. Гэта найперш такая спланаваная, халодная і пса чарговая. Пуцін, як былы КДБшнік, ФСБшнік, ён вельмі любіць гэтыя рэчы. А так, мне здаецца, што ступень адмарожанасці вось гэта расійскае кіраўніцтва, яна таксама перавялічваецца. І Пуцін і Лукашенко, яны ж казыраюць гэтым. Лукашенко таксама некалі казаў, што вось там заходнікі лічаць, што, маўляў, Лукашенко гэта адвязаны, адмарожаны, з бацькам лепей не звязвацца. Яны менавіта вось такую хочуць зрабіць такое ўражанне, што лепей з гэтымі вар'ятамі не звязвацца. Хоць насамрэч і ў Лукашэнкі, і ў Пуціна ёсць інтарэсы, ёсць жаданне пажыць, ёсць вялікая радня, і ім ёсць што страчваць, скажем так. Нават калі схавацца ў бункер, то потым з яго не вылезеш, таму што будзе выпаленая зямля навокал. Таму я думаю, што збольшага гэта, зноў жа кажучы сленгам, такія панты. Хаця гэта гульня з агнём. На пачатку размовы вы сказалі, што выступаючы на АДКБ, Александр Лукашенко адзінае, што цікавае сказаў, гэта пра гэты арэшнік. І вось тут я ўзгадваю Беларусі ж электаральная кампанія «Выбары». Як галоўны кандыдат на гэтых выбарах можа быць такім вось, ну, нецікавым, умоўна кажучы, наадварот, гэта ж выбарчая кампанія, трэба сыпаць рознымі абяцанкамі, трэба сыпаць рознымі мудрымі фразамі. Ну, кампанія, з аднаго боку, гэта фармальнасць, таму што ўсе ўжо ведаюць, які будзе вынік гэтых выбараў. Па вялікім рахунку, інтрыга толькі ў тым, ці захоча Лукашенко пераўзысці паказчык Пуціна на выбарах, якія былі ў сакавіку сёлета. У яго было у Пуціна, здаецца, 87%, ці захоча Лукашенко сабе зрабіць 90%. З аднаго боку, можа, і ёсць такая спакуса, таму што у яго траўма 20-го года, і цяпер трэба паказаць, што вось прапаганда пра гэта трубіць, што ўсё насельніцтва фактычна, акрамя купкі адмарозкаў, збеглых пераважна ўжо, падтрымлівае правадыра. З іншага боку, ведаеце, пераплюнуць Пуціна, гэта і ў Крамлі могуць скрывіцца і падумаць, што тут малодшы брат, так бы мовіць, занадта шмат на сябе бярэ, што гэта непавага да крамлёўскага валадара. Ну і потым мы ж бачым, што Лукашенко трохі спрабуе гуляць з Захадам, з Еўропай, і, як ён у свой час казаў, еўрапейскі вынік. Ён жа казаў некалі, што нібыта зніжаў нават паказчыкі, што ўжо само па сабе ёсць парушэннем закону, таму што нельга перапісваць ні ў які бок рэальныя паказчыкі выбараў. Але ён казаў, што нібыта для Еўропы гэта рабіў. Вось, можа, і цяпер дзеля таго, каб паказаць, што ён не так ужо выкручвае рукі электарату, можа зробіць 80-85%. Ну, не меней за 80, я думаю. Калі параўноўваць з 2020 годам, то зараз жа іншыя абставіны. Так, вайна па суседству, таксама больш агрэсіўная Расія па суседству, ніякіх увогуле стасункаў з Захадам, то есть ніякіх непрадказальных сітуацый вы не прадбачыце, так? Няма ніякіх прадпасылак, што нешта непрадказальнае здарыцца падчас гэтай электаральнай кампаніі. Не думаю. Канешне, заўжды ёсць нейкая імавернасць так званых чорных лебедзяў, але калі зыходзіць з таго, што ніякай там катастрафічнай змены абставін не адбудзецца, то, натуральна, мы ж бачым, што хаця выходзяць сялякія прапагандысцкія фільмы, дзе малююцца стрэлкі, як там з усіх бакоў будуць беглыя ўрывацца са сваімі ордамі узброенымі, але ж мы разумеем, што гэта фэйкавыя рэчы, таму што нават штабы
палітычнай эміграцыі, той жа офіс Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада, яны самае радыкальнае, што яны прыдумалі і прапанавалі, гэта галасаваць супраць усіх. А вось апошнія заявы, у прыватнасці Святланы Ціхановскай, увогуле скіраваны на тое, што лепей вы не ідзіце на гэтыя выбары, ігнаруйце. І уся актыўнасць апазіцыі зводзіцца амаль што ўся да таго, каб проста дэлегітымізаваць вось вынікі гэтых выбараў, і гэта найперш апеляцыя да захаду, таму што ёсць такая засцярога, што захад усё ж такі у пэўнай ступені таксама захоча перагарнуць старонку, вось кадэнцыя скончылася, і таму можна пакрысе неяк прамацваць шляхі да паляпшэння ці хаця б частковай нармалізацыі дачыненняў з Мінскам, бо відавочна, што рэальна ўсё ж такі уладу трымае ў руках Лукашенко. Таму ягоныя палітычныя апаненты найперш стараюцца даказаць, што гэта бязвыбары і што ніяк гэта не паўплывае на легітымнасць Ціхановскай. Хоць насамрэч гэта пытанне не такое адназначнае, но гэта асобная тэма. Спадар Александр, зараз я вам падкажу чорнага лебедзя, захістаўся рубель, так? Ці ёсць нейкае паліталагічнае тут тлумачэнне, паколькі для беларусаў уже курс даляра вельмі важная такая тэма, а тут бац, выбары, рубель хістаецца, курсы хістаюцца, такая праява нестабільнасці, якую не схаваеш увогуле? Беларускі рубель вельмі залежыць ад расійскага, тут не трэба доўга разжоўваць. Чаму? Таму што амаль што ўся эканоміка Беларусі завязана на Расію, цяпер яшчэ і транзіт на Расію завязаны. І, натуральна, калі захістаўся расійскі рубель, а там свой шэраг чыннікаў адмоўных на гэта ўздзейнічае, то следам за ім аслабелі і пазіцыі беларускага рубля. Плюс яшчэ адзін відавочны чыннік – гэта перамога Трампа, якая ўмацавала долар. І гэта таксама, колькі б там не казалі беларускія прапагандысты і сам Лукашенко, што долар хутка ляснецца, але пакуль што ўсё адбываецца наадварот. І гэта лішні раз падкрэслівае, што Беларусь гэта, як кажуць эканамісты, малая адкрытая эканоміка. У яе вельмі вялікі для такой краіны аб'ём экспарту і імпарту, і тым болей важна было б нармальна мець дачыненні з Еўропай. Вось праз тое, што Лукашенко любым коштам хацеў захаваць сваё крэсла, ён абваліў гэтыя дачыненні, абсек фактычна заходні вектар, хоць былі часы, вось ён кажа іншым разам з трыбуны, што не таму, што ў нас няма дэмакратыі, яны душаць санкцыямі, а таму, што мы канкурэнты, што Еўропа хоча задушыць канкурэнта. Але ж да 20-го года, прабачце, Еўропа з задавальненнем купляла беларускія нафтапрадукты. Літва атрымлівала прыбытак ад перавалкі беларускага калію праз порт Клайпеды. Усё было нармальна, ніхто не думаў рабіць ніякіх падкопаў, абодва бакі былі задаволеныя. І толькі вось гэта неразумная палітыка, гэта здушэнне спачатку мірнай рэвалюцыі 20-го года, потым саўдзел у агрэсіі супраць Украіны, вось гэтыя рэчы падсеклі пазіцыі беларускай эканомікі. І цяпер, калі даводзіцца праз Расію там гнаць і там нават паўночным марскім шляхам нейкія прадукты з ледаколамі і гэтак далей, гэта ж натуральна павялічвае шалёна выдаткі. Тут не захад вінаваты, а відавочна, што вінавата палітыка беларускіх уладаў і канкрэтна тое, што Лукашенко дзеля захавання свайго крэсла гатовы ўсім ахвяраваць і кавалкамі суверэнітэту і дачыненнямі з захадам, што відавочна супярэчыць нацыянальным інтарэсам нашай краіны. З'явілася нават рыторыка Трэцяй сусветнай вайны. Вось па вашым адчуванням, можа свет затрэсці неўзабаве, ці вось будуць нейкія такія глобальныя праблемы, і ці застанецца, напрыклад, Беларусь жыць у такім так званым хрустальным сасудзе, у якім да гэтага часу, прынамсі прапаганда так гаворыць, жыве. Сітуацыя цяпер вельмі дынамічная і шмат непрадказальных чыннікаў, у прыватнасці вось як сябе павядзе той жа Трамп. Усё ж такі Злучаныя Штаты застаюцца звышдзяржавай, якая вялікі ўплыў на ўсю хаду падзей у свеце аказвае. Таму
цяжка прагназаваць, аднак напэўна самы імаверны варыянт, што ўсё ж такі праз нейкі час будзе замірэнне паміж Украінай і Расіяй, таму што і ў Расіі не бясконцыя рэсурсы, як бы яны не храбрыліся, і ў краіне відавочна захад ён яе не кіне, але ён просто не можа аказаць такую дапамогу, каб Украіна перайшла ў контрнаступ, тым болей што ў яе просто і жывой сілы не хапае, нават калі даць там нейкія гарматы, ракеты, то трэба ж яшчэ, каб быў кваліфікаваны персанал, каб усё гэта абслугоўваць. Таму на нейкай стадыі ўсе войны канчаюцца, і тут галоўная небяспека, калі гэта будзе такое замірэнне, ведаеце, без развязання галоўных праблем рэгіянальнай і сусветнай бяспекі, калі проста вось будзе новая жалезная заслона, і тут вялікая рызыка, што Беларусь проста могуць аддаць Расіі на з'яданне, так бы мовіць, за гэтай жалезнай заслонай. Мы цяпер, на жаль, бачым уже такія тэндэнцыі, шчыра кажучы, калі тыя ж самыя заходнія палітыкі з аднаго боку вялікую заклапочанасць там лёсам Беларусі выказваюць, а з іншага боку яны самі будуюць гэту жалезную заслону. І, натуральна, там ёсць нацыянальныя інтарэсы, інтарэсы бяспекі, хаця мне здаецца, што іншым разам тамтэйшыя сілавікі таксама згушчаюць фарбы, і ім прасцей проста ніжэй гэту заслону апусціць, чым разбірацца, дзе добрыя, дзе кепскія беларусы. І цярпяць найперш тых, хто і так уцёк ці уцякае ад рэжыму. Гэта асобная балючая праблема. Дык вось, мяне вельмі трывожыць, і гэта вялікая небяспека, што на доўгія гады Беларусь можа апынуцца па адзін бок гэтай жалезнай заслоны з Расіяй. І тады паступовае яе паглынанне стане толькі пытаннем часу. Не хацелася б, каб гэты сцэнар рэалізаваўся, ну тут гэта залежыць і ад высілкаў, у тым ліку беларускіх дэмакратычных сіл, усіх свядомых беларусаў, якія мусяць у прыватнасці даводзіць захаду, што трэба ўсё ж такі неяк вырываць Беларусь з гэтых абдымкаў Расіі. Ну так, крытычны сцэнарый, але хто гэта можа зрабіць? Хто можа вырваць Беларусь сёння з абдымку Расіі? Не рытарычнае гэта пытанне з майго боку зараз гучыць? Тут многае залежыць ад таго, наколькі эфектыўная будзе падтрымка Украіны, таму што, канешне, з аднаго боку наіўна думаць, што некалі там украінскія танкі пройдуць па Краснай плошчы ў Маскве, але ўсё ж такі дабіцца пералому ў вайне і міру на нейкіх не зусім прыніжальных і ганебных для Украіны і для Захаду умовах, гэта ўжо вельмі важна. І калі пойдзе мірны працэс, вось, калі Украіна і Захад будуць мець на гэтых перамовах даволі моцныя пазіцыі, то тады можа ісці гаворка і пра лёс Беларусі, нават і пра вывад расійскіх войск адсюль. Таму што пакуль што, нават калі ўявіць сабе, што тут пачынаюцца нейкія забурэнні, і так было ў 2020 годзе, Пуцін ужо трымаў на мяжы з Беларусю сваіх узброеных людзей. Таму вялікая была імавернасць, што калі б нават скінулі Лукашэнку, то тут бы хутка была расійская акупацыя. Фактычна, Пуцін бы дзейнічаў як супраць Украіны, супраць Беларусі, а рэсурсы тут меншыя значна для супраціву. Так што гэта вельмі вялікае пытанне і асобная вялікая тэма, якім чынам могуць адбыцца перамены ў Беларусі, які сцэнар найлепшы, і, магчыма, тут не самыя радыкальныя метады будуць дзейснымі, а болей тонкія дыпламатычныя метады. І я дапускаю, што будзе даволі доўгі такі гібридны перыяд, калі Беларусь будзе мусіць з аднаго боку рабіць нейкія рэформы, а з іншага боку падтрымліваць міжволі нейкія болей-меней прымальныя адносіны з Расіяй, каб не злаваць гэта рускага мядзведзя. Ну так, але мы беларусы заўсёды спадзяемся на лепшае. Так, дзякую вам вялікі за гэту размову. Нагадаю, у эфіры была Рацыя. З намі сёння быў палітычны аналітык Александр Кваскоўскі. Добрага вечара вам жадаю.